Я брат Андрей Квяцінскі. І, наколькі я зразумеў, патрабуецца расказаць гісторыю майго паклікання. Дык вось, самыя асноўныя моманты я магу расказаць, канешне, але тое, што самае глыбокае і, магчыма, самае цікавае, назаўсёды застанецца за кадрам і толькі ў маёй душы і ў ведах Бога. Дык вось тое, што было бачна звонку, это тое, што калісьці ў дзяцінстве прыязджаў у госці да майго дзядулі ягоны стрыечны брат, які быў дыяцэзіяльным святаром, працаваў у суседняй парафіі, у Лаздунах, это на Гродзеншчыне. І там я, калі бачу гэтага святара, я, магчыма, тады задумваўся, што можна быць святаром. Вось нават з нашай радні ёсць хтосьці. Але я не надта верыў, што ў мяне атрымаецца і што гэта можа атрымацца. Потым я пайшоў да першай камуніі, быў вельмі руплівым у пошуках Бога, у чытанні Бібліі і быў нават адным з найлепшых вучняў на занятках па рэлігіі. Потым я пачаў дарастаць, і мне стала гэта менш цікава у пераходны перыяд падлеткавы. Я надоўга адышоў з касцёла. Потым толькі калі ўжо паехаў вучыцца ў Барысаў, у іншы горад, я вярнуўся па-сур'ёзнаму ў касцёл, і тады, вось, калі пазнаёміўся са святарамі, з марыянамі таксама, айцы марыяне працавалі і працуюць да сённяшняга дня ў Барысаве, у мяне з'явілася ідэя, што, можа, і я змагу быць марыянінам ці якімсьці іншым манахам. І вось пасля гэтай сустрэчы я пачаў сур'ёз задумвацца. А на пілігрымцы, тым жа летам, калі я пазнаёміўся з марыянамі, вярнуўся ў сур'ёз у касцёл і пазнаёміўся з капуцынамі, у прыватнасці з братам Андрэем Жылевічам, які быў тады семінарыстам, ішоў пілігрымку з друю буцлаў. І вось там завязаліся сур'ёзныя размовы, сур'ёзныя задумкі, каб пайсці ў ордэн. Брат Андрэй запрасіў мяне наведаць кляштары ў Польшчы, і вось там было прынята канчатковае рашэнне, што я забіраю дакументы з вучылішча і пераходжу ў ордэн капуцынаў. І вось з Божай дапамогай ужо 26 гадоў я ў ордэне братоў меншых капуцынаў.